Вы слушаете христианское радиовещание. Предлагаем вам передачи, подготовленные в студиях Трансмирового радио. Мой сябра, Божие ягнятка, Табе даверліва даю нябеснай мілаты зярнятка. Пасеі яго ў душу сваю, каб узышло, закаласіла, бо толькі ў Божай праўдзе сила. Добрый дзень, мае паважаныя маленькія сябры, хлопчыкі і дзяўчаткі. У эфіры дзіцячая хрысціянская радыёперадача «Зярнятка» і разам з вамі яе вядучая, спадарыня Наталля. Сённяшняя наша перадача, хлопчыкі і дзяўчаткі, таксама адбудзецца на беларускай мове. І ў ёй вы адчуеце другую частку нашага расказа «Малітва Міхасіка». Молитва
Моўчкі Міхасік пайшоў да хлева. Кароўкі ішлі за хлопчыкам, апусціўшы галаву долу, нібы саромеючыся гэткай злоснай гаспадыні. Міхасік думаў, як ён будзе маліцца з усяе сілы. Бухнуўшыся на салому каленямі і закінуўшы твар, Міхасік усёй сваей істотай прытуліўся да ног усемагутнага Бога, якія, ён уяўляў сабе, стаялі тут жа, побач з ім. «Божа, Божа, пачуй маю малітву! Раней, там, на полі, я прасіў дзеля сябе, а цяпер прашу дзеля славы Тваёй. Я магу абысціся і без кавалачка хлеба на вячэру, табе гэта вядома, але як мне неабходна, каб ты даказаў маёй гаспадыні, што ты існуеш і клапоцішся аба мне, адказваеш на мае малітвы». Хлопчык не ведаў, ці то мо гадзіну ён маліўся, ці то мо 2. Час ляцеў хутка, і каб ногі Господа сапраўды стаялі побач, то яны былі б у лужыне дзіцячых слёз, празрыстых і чысцюткіх, як крынічная вадзічка. Хлопчык і не здагадваўся, што ў гэты момант адбываецца на вуліцы. А ў той час, як ён маліўся, блакітнае неба пацямнела ад шэрых хмар, якія яго засцілалі. Узняўся вецер, маланка бліскала, нібы пагражала бязбожнікам лютай расправай, а пярун стукаў і грукатаў у свой вялізны бубен. Першыя кроплі былі, як слёзы хлопчыка, буйныя і празрыстыя. Яны пяшчотна змочвалі перасохлыя вусны у смяглай зямелькі, якая ператварылася ў папялок. Адразу яны расцякаліся, не пранікаючы ўглуб, але дожджык прыбаўляў спрыту, і зямелька пакрышачку глытала вадзічку, якая несла жыццё. Уся гародніна падняла лісцікі, як Міхасік ручкі, ловячы даўгачаканыя кропелькі. Хлопчык пачуў, як грукаціць пярун. «Няўжо?» – думалася яму. «Няўжо Бог такі міласэрдны да такога малога хлопчыка, як я?» Але, чулася з-панадворку. Гэта кропелькі барабанілі па саламянай страсе. Міхасік выйшаў на двор. Ён падняў вочкі і ручкі туды, дзе, як ён думаў, жыў нябесны Айцец. Яго слёзы змешваліся з кроплямі дажджу і цяклі па шчаках, барадзе, шыйцы, долу, у стомленую, удзячную глебу. Гаспадыня таксама выйшла на ганак. Здзіўлена пазірала яна на хлапчука, на дождж, на ажыўшую зеляніну ў гародзе. Яна падышла да хлопчыка і пазвала яго ў хату. Міхасік паслухаўся, бо ён заўсёды слухаўся сваю гаспадыню і паважаў яе. Калі Міхасік увайшоў, гаспадыня працянула яму белы, вышыты крыжыкам ручнік і чыстае адзенне. Потым заслала стол, дастала з печы гарачую бульбу, са склепа збанок малака і кольца каўбасы. Круглы каравай хлеба усміхнуўся Міхасю, просячыся ў рот. «Сядай, павячэрай», – сказала гаспадыня. Яе дзеткі пазіралі з печы на цудоўнага госця. Паказваючы на яго, іх матуля сказала: «Дзеці, цяпер Міхасік будзе жыць з намі і есці будзе з намі. Ён будзе вам брацікам». «А тата не будзе супраць?» – запытаў самы старэйшы з дзяцей. «Не, тата не будзе супраць», – упэўнена адказала маці. З тае пары жыццё Міхасіка зусім перамянілася. Ён разам з астатнімі атрымаў дазвол хадзіць да дзячка вучыцца навуцы.
Міхасік атрымліваў добрыя адзнакі, бо быў дужа старанны, таму у хуткім часе дагнаў сваіх пагодкаў. За выдатныя веды дзячок падарыў хлопчыку Евангелле. Вось і ўсё, магла б закончыць я. Але на другі дзень пасля дажджу Міхасік выйшаў на надворак і ўбачыў, як усё ажыло. Лугавыя кветкі прамылі вочкі і, здавалася, глядзелі на хлопчыка па-іншаму. Міхасік не ведаў, што і яго вочкі змяніліся, прамыўшыся слязамі. Але ён адчуваў, што трэба яму было перажыць гора, каб ацаніць каштоўнасць шчасця. Яго дзіцячая вера узмацнілася, а жаўрук у бясконцым блакітным прасторы працягваў сваю гучную, цудоўную песню. Рано утром или ночью, или вечернею порой, дал Отец Небесный право разговаривать с собой. Помолюсь, и Он ответит, сердце радостью осветит, мир небесный Он пошлет. О, как чудный наш Господь! Помолюсь, и Он ответит, сердце радостью осветит, мир небесный Он пошлет. О, как чудный наш Господь! Часто в жизни огорчаю папу, маму и друзей, но когда свой грех сознаю, я к Христу спешу скорей. Помолюсь, и Он ответит, сердце радостью осветит, мир небесный Он пошлет. О, как чудный наш Господь! Помолюсь, и Он ответит, сердце радостью осветит, мир небесный Он пошлет. О, как чудный наш Господь! Если пятнышко обиды будет в сердце проникать, то один я выход вижу, кровь Спасителя Христа. Помолюсь, и Он ответит, сердце радостью осветит, мир небесный Он пошлет. О, как чудный наш Господь! Помолюсь, и Он ответит, сердце радостью осветит, мир небесный Он пошлет. О, как чудный наш Господь! Вось такая гісторыя, дарагія мае хлопчыкі і дзяўчынкі. Вы таксама маліцеся вашаму нябеснаму Айцу. І Ён пачуе вас і адкажа на вашыя малітвы. Наша перадача скончана, і я нагадваю вам, хлопчыкі і дзяўчаткі, наш адрас для вашых водгукаў. Перадача «Зернятка», пачтовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Да пабачэння, сябры, да новых сустрэч!